Ці апраўданымі будуць удары па беларускіх нафтаперапрацоўчых заводах сіламі абароны Украіны? І што рабіць, калі рэжым Лукашэнкі ўсё больш уцягвае Беларусь у расійскую агрэсію? Паважанае гаспадарства, добры вечар. Гэта тэма сённяшняга двубоя. Мяне зваць Зміцер Міцкевіч, а сёння разам з намі нашы госці. Владзімир Жыгар, прадстаўнік Белпол. Добры вечар. Добрый вечер. А таксама Павел Усаў, сябра руху Вольная Беларусь і палітолог. Добры вечар. Добрый вечер. Давайте вось з чаго пачнем. Акрэслім проста нашай пазіцыі. Ці вот верагодныя удары па беларускіх нафтаперапрацоўчых заводах сіламі абароны Украіны можна зразумець з пункту гледжання беларускай грамадзянскай супольнасці. Бо мы бачым, што беларускае заканадаўства падганяецца пад патрэбы вайны, а таксама і беларуская эканоміка ўсё больш выкарыстоўваецца крамлём для ваенных мэтаў. На гэтым фоне і магчымае выкарыстанне беларускіх НПЗ выклікае сур'ёзную занепакоенасць. Гаспадар Владзімир. Ну, безусловно, я, конечно же, не хотел бы, чтобы такое произошло. Однако, может ли такое быть в будущем? Да, может. Тут, конечно, все будет зависеть от того, как будет складываться оперативная обстановка в Беларуси. И нужно понимать, что это не только могут быть удары со стороны Украины, но и со стороны стран НАТО, если вдруг начнется какой-то, конкретно конфликт между странами НАТО и Беларусью и Россией. Повторюсь, не хотелось бы, но такое вполне может быть. Как неоднократно отмечал Белпол, огромное количество, более уже 500 белорусских предприятий, различные формы собственности, они работают на российский военпром. И они, в том числе, являются, в принципе, законными целями. Однако, считать, что это произойдет в ближайшее время, по нашему мнению, не стоит. Павел? Я лічу, што крытычны момант пакуль што не такі крытычны, як гэта было ў 22 годзе, калі з тэрыторыі Беларусі сапраўды ажыццёўлілася агрэсія. Беларусь амаль была ўцягнута ў адкрытую агрэсію супраць Украіны і стаяла пытанне увядзення і ўдзелу нават беларускіх вайскоўцаў у агрэсіўных дзеяннях Расіі. І ў той момант, нават у момант крытычны, калі з тэрыторыі Беларусі летели ракеты по тэрыторыі Украіны, тым не менш мы бачылі даволі ўзважаную палітыку палітычнага і вайсковага кіраўніцтва Украіны, якое ўстрымалася ад нанясення удараў па тэрыторыі Беларусі, хаця ў той момант мелі усе і маральныя, і стратэгічныя, і любыя правы нанесці удары па расійскіх вайсковых аб'ектах ці па беларускіх вайсковых аб'ектах. Гэтага не было зроблена з простай прычыны, бо мець яшчэ адзін фронт паўночны, хаця часткова ён і так быў, і удзел нават слабой, але ўсё ж такі даволі лічэбнай арміі, дзесьці 45 тысячаў у крытычны момант, калі лічыліся лёсы ўсёй Украіны, безумоўна, украінскія палітыкі і вайскоўцы не хацелі і не жадалі. І нават сёння, калі вядома, што беларускія прадпрыемствы і фактычна увесь экспарт скіраваны ў Расію і нафтаперапрацоўчыя заводы часткова працуюць на Расію, на сённяшні момант украінцы не бачаць ніякай рэальнай пагрозы і тым больш не бачаць мэтазгоднасці ўцягваць Беларусь у вайну. Мы неўзабаве працягнем нашу дыскусію, але спачатку прапаную паглядзець сюжэт Віталя Бабіна, які больш шырока прадставіць тэму сённяшняга двубою. Пакуль у Расіі пад украінскімі ударамі гараць нафтаперапрацоўчыя заводы, Лукашенка пацірае рукі. Праз рэгулярныя атакі наша ўсходняя суседка сутыкнулася з дэфіцытам бензіну. Ці самы час Менску скарыстацца сітуацыяй? Для Беларусі, для лукашэнкаўскага рэжыма зараз такая з'яўляецца некая залатая жыла. Я б сказаў, гэта вельмі яскравы прыклад таго, вельмі яскравая сітуацыя, калі беларускі рэжым Лукашенка можа
можа атрымаць выгоду ад вайны, якую Расія вядзе супраць Украіны. Як пацверджанне таму закрытая нарада Лукашэнкі, дзе ён абмяркоўваў з чыноўнікамі пытанні продажу бензіну свайму галоўнаму хаўрусніку. Расійскі віцэ-прэм'ер Александр Новак у звароце да старшыні расійскага ўраду Міхаіла Мішусціна нават паведаміў, што ў верасні Расія атрымала з Беларусі 45 тысяч тоннаў бензіну, а цяпер хоча нарасціць гэты імпарт да 300 тысяч тоннаў штомесяц. Реальный же большой резерв, основной резерв, который существует, это белорусский НПЗ. Ну, то есть, по сути, которые простаивают, ну, едва ли не больше половины мощностей, и, ну, скажем так, потенциал экспорта белорусского бензина в Россию примерно равен тому дефициту, который мы сегодня наблюдаем. У якасці дадатковай захады ў Маскве бачаць магчымасць пераапрацоўвання расійскай нафты на мазырскім і наваполацкім заводах. Аднак ці не зробіцца гэты факт нагодаю для Кіева нанесці ўдары па законных цэлях, бо частка гэтага паліва так ці інакш пойдзе на вайсковыя патрэбы Расіі. З дыпламатычнага і палітычнага пункту гледжання атакаваць яны іх не будуць, а вось нафтаправоды, якія вядуць да іх на тэрыторыі Расіі, ну гэта легітымная мэта, і замест таго, каб нейтралізаваць гэты НПЗ, украінцы могуць біць па гэтых нафтаправодах альбо па тых вось пастаўках, якія потым ідуць у Расію непасярэдна нафтапрадуктаў. Зрэшты, сам Лукашенко ўжо не раз каментаваў падобныя сцэнары. Гэтак падчас прэсавай канферэнцыі ў дзень гэтак званых прэзідэнцкіх выбараў 2025 года ён адказаў прэзідэнту Украіны Уладзіміру Зяленскаму, які да гэтага заявіў, што Лукашенко прасіў яго нанесці удар па мазырскім НПЗ ў якасці кампенсацыі за саўдзел Беларусі ў вайне. Ты плохой шоумен. Ты даже не Трамп. Так нельзя говорить, ты же врешь. Я буду просить его нанести по заводу, но это же мне не в плюс было бы. И потом я должен был ответить. Так что я втягивался в войну? Я никогда не хотел этой войны. Эксперты таксама звяртаюць увагу, што сітуацыю з ударамі па расійскіх НПЗ Лукашенко можа канвертаваць у лепшыя эканамічныя умовы для Беларусі, напрыклад, папрасіць Расію зменшыць тарыфы на чыгуначныя зносіны. На думку эканаміста Дмітрыя Крука, Менск можа яшчэ выгандліваць паляпшэнне умоваў на уваходную нафту, папрасіць дадатковыя зніжкі і спецыяльных умоваў. І вось тут у мяне, Владзімір, такое пытанне. А таксама спадар Павел выкарыстаў слова «амаль была Беларусь вцягнутая ў вайну». І калі мы бачым все гэтае развіццё падзей, як рэжым Лукашэнкі і все больш атрымлівае барышэй для сябе з гэтай самай вайны, то ці не з'яўляецца у вас меркаванне, што гэтая амаль скончылася? Ну, то, что сейчас... Как я уже говорил, большое количество предприятий работают на войну, это факт. Беларусь производит огромное количество очень востребованного в России вооружения, передает это вооружение, и Россия использует это в войне против Украины. Белорусские инженеры выезжают на оккупированную территорию Украины и там ремонтируют, скажем так, шасси МЗКТ, на которой установлена там, установка С-300 и С-400. Да, Беларусь очень серьезно участвует в войне. Беларусь, мы показывали это в своем докладе, Лукашенко прекрасно знал о том, что будет война. Лукашенко делал все возможное для того, чтобы это вторжение с территории Беларуси было осуществлено. И дальше будет, скажем, дальше будет больше. Потому что сейчас все то, что в Беларуси модернизируется, либо возводится с нуля, все это делается за деньги русских. Денег этих не хватает, потому что любые санкции, которые вводятся, они только удлиняют цепочку, они ее, скажем так, удорожают. И Лукашенко не хватает денег для того, чтобы произвести то, за что он, скажем так, подписался. Потому что выполнение гособоронзаказа России это очень важно с точки зрения, политической точки зрения для Лукашенко, показать свою лояльность. Ну и в том числе он хотел бы заработать. Это не получается, поэтому деньги стараются найти в Китае.
И поэтому можно сказать, что, в общем-то, и через Беларусь Китай в том числе участвует в войне, потому что огромное количество линий, инженеры, которые приезжают в Беларусь, это китайские. И они помогают Лукашенко производить оружие, и которое в последующем попадает в Россию. Павел, дык ці не лагічна было б якраз зараз пры такім раскладзе украінскаму боку і нейтралізаваць гэтую магчымую крыніцу яшчэ большай падпіткі рэжыму Лукашэнкі, і ці не зацікаўлена ў гэтым беларуская грамадзянская супольнасць? Нейтралізаваць якім чынам, развязаць вайну і цягнуць вайну ў Беларусь наўпрасткі, гэта будзе катастрофа, у тым ліку і для Беларусі і беларускага насельніцтва. Зразумела, што рэжым з'яўляецца проксі пуцінаўскага рэжыму і выкарыстоўваецца у гібридных войнах і атаках, у тым ліку і супраць Літвы, Латвіі і іншых краінах. Тым не менш, беларускія вайскоўцы, прынамсі вайскоўцы, не наемнікі, не нейкія там спецыялісты ў масавым парадку не ўдзельнічаюць у вайне. І наносіць удары не па вайсковых цэлях, а па цывільных цэлях, гэта азначае проста ўцягнуць вайну у вайну Беларусі. Гэта не прывядзе да змены рэжыма, бо змена рэжыма і чакаць, што пасля таго, як будуць нанесены удары па там і гарадах, бо няма дакладнасці паміж заводамі і таксама тымі будынкамі, дзе жывуць ці працуюць працаўнікі, гэта адразу ўздыміць узровень антыукраінскіх настрояў унутры беларускага грамадства. Гэта прывядзе да яшчэ аднаго чарговага крызісу ў Еўропе, чаго не жадаюць самі еўрапейцы. І пакуль, яшчэ раз падкрэслю, Беларусь наўпрост не будзе ўцягнута ў вайну, пакуль беларускія вайскоўцы, як беларускія вайскоўцы, не пераапранутыя ў форму расійскіх вайскоўцаў, а беларуская армія, беларускія грамадзяне не будуць ваяваць супраць украінцаў у масавым парадку, ніхто наносіць удары па беларускіх заводах не будзе. Тым больш, што нават тыя самыя нафтаапрацоўчыя заводы ніяк не вырашаюць праблему эканамічнага і не эканамічнага, а энергетычнага бензінавага крызісу, бо Расія спажывае ў дзень каля 800 тысяч тонн бензіна. Беларусь толькі пры напружанай працы ўсіх заводаў двух МПЗ зможа пастаўляць у Расію ў месяц толькі 300 тысяч тонн паліва. Безумоўна, Лукашенко будзе гуляць і будзе зарабляць пры любым раскладзе. І не трэба забываць, што нават у крытычны момант у 2014 годзе Беларусь пастаўляла дызельнае паліва украінскім вайскоўцам, і Беларусь пастаўляла таксама тэхніку украінскай арміі. То бок лукашэнкаўская Беларусь у тыя часы працавала на два бакі. І зразумела, камусьці вайна, камусьці маць родная. І будуць заўсёды краіны, якія будуць нажывацца на вайне. Такая рэальнасць. І вот тут мы падышлі якраз да добрага пытання в плане менавіта паліва, бо пастаўкі паліва з Беларусі ў Расію могуць сапраўды стаць чарговай схемай, у якой лукашэнкаўскі бок атрымае выгады, а беларускі бок не надта, бо Масква разлічвае выкарыстоўваць беларускія заводы для перапрацоўкі сваёй сыравіны, што можа прывесці да стратаў і нават дэфіцыту паліва ўнутры краіны. Давайте паслухаем, што на гэты конт сказаў наш палітычны аналітык Александр Класкоўскі, якога мы запыталіся для нашай праграмы гэтую сітуацыю пракаментаваць. Украинские дроны прилетают еще более эффективно, еще более трапно. Что тычется вот гэта намеру Москвы подаить, так бы мовить, Беларусь, раскрутить Лукашенко на бензин, то мы не ведаем докладно, як ён с Путиным домовился, якая цена пытания, так бы мовить. Але насцярожвае тое, что российский вице-премьер Новак у гэтым контексте казаў про так званую давальніцкую схему. Гэта означае, что русские будут привозить свою сыровину, забирать готовый продукт, а белорусам
плаціць мінімум за перапрацоўку. То бок я бачу некалькі небяспек. Па-першае, тое, што выгады не будзе беларускаму боку. Па-другое, што можа ўзнікнуць дэфіцыт паліва на ўнутраным беларускім рынку. І па-трэцяе, што урад беларускі можа кампенсаваць вось гэтыя нявыгадныя пастаўкі ў Расію, узняць можа цэны на паліва для свайго насельніцтва. І вось тут, спадар Владзімир, у мяне ўзнікае пытанне. Таму што мы, калі размаўляем пра працяг ціску на рэжым Лукашэнкі, то падобна, што магчымасць нейкага знешняга ўздзеяння якраз такі адным з такіх фактараў з'яўляецца. Наколькі гэты фактар можа быць выкарыстаны і ўвогуле, як нам тады да гэтага ставіцца? Естественно, на режим Лукашенко это, в общем-то, достаточно известная, понятная позиция Белпол, необходимо давить. И санкции нужно вводить, и санкции максимально жесткие. Однако, да, мы сейчас видим ситуацию США, где, начиная с декабря месяца прошлого года, не введен ни один санкционный пакет. Европейские санкции вводятся достаточно медленно, потому что есть, скажем так, такие страны, как та же Венгрия, Словакия, которые не ускоряют этот процесс. Очень часто до финального пакета из 20-30 компаний, которые, скажем так, находятся в изначальном документе, доходит 1, 2, бывает 3 компании. Но при этом всем необходимо продолжать эту работу, потому что все эти лазейки, в принципе, нам известны. Документы, которые доказывают те или иные лазейки, те или иные компании, все это имеется. И, повторюсь, этот тиск, это давление необходимо только продолжать. Спадар Павел, дык калі мы кажам аб тым, што зараз будзе такое, маўляў, зноў чаканне з боку Украіны, то атрымліваецца гэта, просто такое патаканне атрымліваецца намерам Лукашэнкі. Мы глядзім кожны раз, што тут то дроны з тэрыторыі Беларусі залятаюць і украінцаў в гэтым абвінавачваюць, то вось зараз беларуская эканоміка яшчэ больш працуе на вайну супраць Украіны, і ўвогуле не толькі супраць Украіны, а супраць Захаду ў шырокім сэнсе слова. Што тады, на ваше меркаванне, будзе адэкватнымі дзеяннямі? Давайте ўсё ж такі аб'ектыўна глядзець на рэчы. Ёсць такое маленькае Прыднестров'е, дзе насельніцтва на сённяшні дзень складае каля 400 000 чалавек, і гэта абсалютны такі анклаў прарасійскі, дзе ёсць расійскія войскі, дзе велізарны склад знаходзіцца ўзбраенню, і гэта пагроза стратэгічнай Адэсе, гэта пагроза Малдове, і мы бачым, як расейцы выкарыстоўваюць гэта. На памежнай тэрыторыі з Прыднестров'я таксама засяроджана немалая колькасць украінскіх вайскоўцаў, тылавых частак тэрытарыяльнай абароны, каб, не дай Бог, там з тэрыторыі, хаця гэта цяжка зрабіць, але ўсё ж такі прыкрыць з той тэрыторыі не быў нанесены удар па той жа Адесе, ці не былі запушчаныя беспілотнікі. І нават такую маленькую тэрыторыю Украіна не чапляе. Хаця гэта відавочна той элемент, нават лепей было б там правесці нейкую сур'ёзную аперацыю і проста сцерці гэтую квазірэспубліку з лица зямлі, чым праводзіць аперацыю, напрыклад, у той жа Курскай вобласці ці Белгародскай вобласці. Чаму да гэтага украінцы такую аперацыю не задзейснілі? А мы тут разважаем пра 10-мільённую краіну, у якой ёсць спецадзінкі, якія гатовы забіваць і грамадзянаў Беларусі, і украінцаў, якая ёсць там службы спецыяльных, сілы спецыяльных аперацый найбольш падрыхтаваныя 15 000, і яшчэ там 35 000 гэта прызыўнікі. І проста уцягнуцца невядома для чаго яшчэ ў адну вайну, проста нанесці некалькі удараў і распаліць вогнева непатрэбнай вайны на поўначы, калі будзе краіна ўцягнута. Я думаю, што там ўсё ж такі ў Кіеве людзі цвяроза асэнсоўваюць усе тыя пагрозы і небяспекі, якія могуць узнікнуць. Гэта першы момант. Другі момант быў той гістарычны
дзень і гістарычны аспект, калі можна было б зрэалізаваць вось такую аперацыю, пра якую вы кажаце, пры ўдзеле нават беларусаў. Гэта 22-гі, яшчэ 23-й год, калі у межах першага інтэрнацыянальнага легіёну быў створаны полк Каліноўскага. Гэта была і на сённяшні дзень яшчэ пакуль застаецца, але была даволі пазнавальная, даволі моцная адзінка беларусаў, якія змагаліся на фронтах супраць Расіі, і выкарыстаць гэтую адзінку для правядзення нейкіх аперацый у той жа там Берасцейскай вобласці памежных ці нават у Гомельскай вобласці. Так вот, нават у самы крытычны момант, гэта 22-23 год, калі б дзеянні палка Каліноўскага і ўнутраная мабілізацыя антылукашэнкаўская была даволі вялікай, можна было з гэтага скарыстацца, але нават у гэты час украінцы не асмеліліся нават скіраваць беларусаў на межы з Беларусю. І нават да сённяшняга моманту ніякіх сур'ёзных магчымых аперацый, пры якіх бы беларусы удзельнічалі ў якасці такога рухавіка, як гэта было ў Белгародскай, калі выкарыстоўвалі рускі добравольчаскі корпус і ў Курскай вобласці, не было праведзена проста па адной прычыне, што ўсё ж такі ўцягнуць яшчэ ў вайну 10-мільённую краіну это небяспечна. І зрабіць народ варожым, бо для чаго трэба распачынаць нейкія аперацыі? Гэта з абсалютнай упэўненасцю, што, напрыклад, дэмакратычныя сілы палітычна ўключацца ў гэтую барацьбу, як было запланавана з планам перамоги і іншымі. І яшчэ насельніцтва ўздымецца. Так я думаю, што пралічылі вельмі добра, што такога не адбудзецца. І таму адмовіліся у самы крытычны, калі ўзровень мабілізацыі антылукашэнкаўскай і антырасейскай у Беларусі быў вялікі, на гэта не пайшлі. Зараз ісці на гэта, калі па сутнасці вось гэтая мабілізацыя і давер да дэмакратычных структур на сённяшні дзень вельмі моцна падрываны, гэта самагубства. Это просто маленькую ремарку, что да, абсолютно правда. Ситуация сейчас такова. Единственное, что она просто сейчас такая. В Беларуси сейчас милитаризируется не только экономика, милитаризируется в целом общество. И вносится достаточно внушительное количество изменений в различные законы, которые в том числе будут позволять одевать форму белорусского солдата иностранным гражданам, в том числе и россиянам. И что будет в будущем? Конечно, предположить, точнее сказать, однозначно очень сложно. Но мы понимаем, что все то, что сейчас происходит в Беларуси, едва ли может закончиться чем-то хорошим. И также, скажем так, Беларусь все больше и больше втягивается в войну, и Россия, в свою очередь, потом, в последующем, может использовать те возможности, которые у нее есть в Беларуси, для нанесения каких-то ударов, и уже после этого может произойти то, о чем мы сегодня разговариваем. Про гэта мы яшчэ паговорым. Скарэктаваць, бо мы калі кажам, Беларусь уцягваецца ў вайну, маем на ўвазе, што беларускія ўлады свядомыя і Беларусь свядома уцягваецца ў вайну, і гэта нейкі іх інтарэс палітычны. Нават для Лукашэнка уцягванне ў вайну ніколі не было прыярытэтам і палітычным інтарэсам. Я думаю, што правільна будзе сказаць, што Расія імкнулася і будзе імкнуцца да таго, каб уцягнуць Беларусь у вайну. Праблема проста расставіць акцэнт. Это ў інтарэсах выключна Расіі уцягнуць Беларусь у вайну, зрабіць казус белі, гэта іх модус аперанди, нават выкарыстаць нейкія удары па заводах беларускіх, ці па прадпрыемствах, па гарадах, каб проста мабілізаваць Беларусь і адчыніць другі фронт. Я думаю, што гэта ў планах Расіі, ці гэта ажыццявіцца, магчыма. Але самастойнай нейкай інтэнцыі нават у Лукашенка з гэтымі часам безумнымі ягонымі выказваннямі, такой интенции, я думаю, Лукашенко своей нема. Лукашенко не хочет, конечно же, вступать в войну, однако Лукашенко хочет с этого зарабатывать. И все то, что сейчас производится в Беларуси, производится не по инициативе Кремля, а по инициативе Минска. Это Лукашенко предлагал, скажем так, использовать те мощности, которые есть в Беларуси, для производства вооружения.
І тут падыходзім якраз да наступнага этапу нашага двубоя. Калі ласка, давайте пытанні адзін да другога наши паважаныя аппоненты. Я думаю, Владимир, давайте с вас и почнем. У меня, наверное, только один такой вопрос. Это очень часто мы слышим, вот, скажем так, такие фразы о том, что санкции необходимо снимать. А при этом мы также слышим заявление о том, что победа в Украине даст возможности, то есть действительно что-то изменить в Беларуси. Но как это сопоставляется? Если мы снимаем санкции с юридических лиц, мы снимаем санкции, то есть лоббируем снятие санкций с каких-то, например, там, физических лиц, секторов экономики, милитаризация экономики становится все больше, Беларусь все больше производит оружие и поставляет оружие в Россию. Россия это оружие использует в войне против Украины. Беларусь становится своего рода хабом, через который то, что покупать там, условно через Турцию там, или Казахстан дорого, дешевле это будет привезти через Беларусь. Как это вот все сопоставляется? Вельмі проста. Па-першае, ніхто не казаў пра зняццё ўсіх санкцый ніколі, калі гэта пытанне да апазіцыі вольнай Беларусі. Ніхто ніколі не падымаў пытанне зняцця санкцый з фізычных лиц, тым больш. І на гэтых пазіцыях і Зенон Станіславович і я стаялі яшчэ пасля сумных падзей у 99-м годзе, тым не менш Захад здымаў некалькі разоў санкцыі супраць фізычных і супраць юрыдычных асобаў. Другі момант, не здымаць санкцыі з тых прадпрыемстваў, якія непасрэдна звязаныя з вайсковай прамысловасцю, калі такія ёсць і яны абазначаныя, калі канкрэтна ёсць інфармацыя пра тыя прадпрыемствы, якія працуюць на расійскі ВПК, гэтыя санкцыі павінны быць пакінутыя. Калі ёсць тыя прадпрыемствы, якія не завязаны на, напрыклад, расійскім ВПК, той же Беларусь-Калій, як прыклад, пры тым жа самым моманце, калі Урал-Калій, супраць Урал-Калія чамусьці санкцыі не ўведзены, а ў дачыненні да Беларусь-Калія санкцыі ўведзены, так гэта дае магчымасць нейкім чынам, канешне ж, зарабляць рэжыму Лукашенка. Тым не менш, усё ж такі праз бюджэт таксама выплачваюцца заробкі і выплачваюцца заробкі настаўнікам, падтрымліваецца на хаця б на мінімальным узроўні медычнае абслугоўванне ў Беларусі і сацыяльныя праграмы. Ці гэта кепска? Калі мы кажам пра татальныя санкцыі, гэта вось якраз да вас пытанне. Сейчас я просто хочу дать маленькую ремарку насчет Беларусь-Калия. А кто, по-вашему, оплачивал привоз детей из Украины? Из оккупированных территорий Украины? Ну, гэта уже другое пытанне. Нет, подождите. Это делал Беларусь-Калий. Гэта рабілі людзі з Беларусь-Калій, і, наколькі я ведаю, дзяцей прывозілі з Донецкай, Луганскіх абласцей. Хаця гэта не азначае ніякіх там аспектаў, што гэта здымае адказнасць за удзел у палітыкі, скажем так, акупацыйных уладаў. Тым не менш, тыя абвінавачванні ў дачыненні да уладаў лукашэнкаўскіх, што яны ўдзельнічалі ў дэпартацыі украінскіх дзяцей. Гэта палітызаванае пытанне. У канкрэтна той палітыкі дэпартацыі генацыда, як мне падаецца, нават украінцы гэтае пытанне пакуль што не разглядаюць, хаця ім гэтыя дакументы прывозілі. Таксама трэба разумець, што шмат украінцаў з Донецкай, Луганскіх абласцей атрымоўваюць грамадзянства ў Беларусі, перасяляюцца, нават працуюць, і нават значна больш рускамірцы, чым тыя ж самыя лукашысты. Гэты працэс адбываецца, на жаль. Але не было перамяшчэнне дзяцей такое фізычнае, якое рабілі расейцы, то бок з тэрыторыі акупаваных сем'і дзяцей вывозілі адмыслова углыб Расіі для правядзення палітыкі асіміляцыі і русіфікацыі. Тое, што мы маем на сённяшні дзень тыя дакументы, якія ёсць у доступе шырокім, можа быць, СБУ і ГУР маюць іншыя дакументы, дзяцей прывозілі ў Беларусь на аздараўленне. Ці гэта з'яўляецца, калі была милитаризация, политическая индоктринация украинских детей. Был готов доклад, который мы в том числе презентовали совместно с украинскими правозащитниками и также поддерживали эту позицию в Конгрессе США в декабре, по-моему, прошлого года. Тое, што там праводзяць, як і ў беларускіх школах,
адмысловую палітыку русіфікацыі, у беларускіх школах гэта таксама адбываецца. Чаму мы не кажам пра тую ж самую палітыку ў беларускіх школах, дзе фактычна адбываецца рускамірская індоктрынацыя. Так, і украінцы... Мы не кажем, мы кажем. Ну, кажем. И плюс еще были то же дети из самое, я Херсона думаю, в том что числе. Были у дети из межах- Херсона в том числе. Эти документы, они, в общем-то, легли в основу доклада. Ну, год паслухайце, назад. індактрынацыя – гэта адна рэч. Прымусовы вываз дзяцей і дэпартацыя – гэта зусім іншая рэч. Согласен. Вось, И в том числе было и такое. Эти все документы в том числе были переданы, и потом легли в основу заявления в Международный криминальный уголовный суд. Так что это У было. міжнародны я нават гэтае пытанне не хачу ўздымаць. Пра дэпартацыю 300 тысяч беларусаў з тэрыторыі Беларуси, ну гэта ўжо палітызацыя. Не то, не то. Это другой трек, это не Я наш. разумею, ці была канкрэтная мэтанакіраваная прыезд беларусаў і ўдзел іх, беларускіх, там, скажем, чыноўнікаў, у прымусовай дэпартацыі украінскіх дзяцей. Я говорю о том, что Беларусь-Кали это все оплачивал. У нас есть все эти схемы, через что это шло. То есть там не только был Беларусь-Кали, безусловно, там был и некий фонд союзного государства, и фонд Талая, там эти деньги все, скажем так, крутились. И поэтому тот же самый Беларусь-Кали, да, он тоже участвовал вот в этой, скажем так, деятельности. Эта информация была передана. И говорить о том, что снимать с него санкции, ну, давайте так. Не так давно мы общались с представителями рабочего руха, и они хорошую такую фразу сказали. Потому что Беларусь-Кали, к слову, есть вот в этом списке снятия санкций. Они сказали, что хотите снимать санкции с Беларусь-Кали, так выпускайте всех, кто работал, то есть работников Беларусь-Кали. Но, как мы видим, в всяком случае, из той информации, которая находится в открытых источниках, диктуют, скажем так, правила игры с той стороны. Я вот толькі тут одну ремарочку. Я, Павел, зараз вам дам магчымасць задаць пытанне. Просто удакладню одну рэч, каб яна мусіць прагучаць, мне здаецца. Чаму вы упэўнены, што грошы ад таго ж самага Беларусь-Калія, калі яго гіпатэтычна вызваляць санкцыі, альбо з тых же самых нафтавых схематозаў Лукашэнкі, калі яны зараз зноў разгарнуцца з новай сілай, пайдуць на нейкую медыцыну, адукацыю. Таму што ў мяне, напрыклад, такой упэўненасці няма, бо гэта тыя сферы, якія в першую чаргу былі рэжымам Лукашэнкі абрэзаны. І на дадзены момант мы назіраем тое, што якраз з гэтых сфер все забіраецца і перадаецца сілавым структурам, розным іншым органам рэпрэсіўнага апарата і гэтак такое далей. другое пытанне, пытаннем на пытанне адкажу. Скажыце, вось вядучы і мой суразмоўца, беларусы адказныя за вайну ва ўкраіне і павінны панесці адказнасць за вайну ва ўкраіне? В какой-то мере, да. У якой меры? Ну, смотрите, яны павінны гінуць. Подождите. Яны павінны гінуць, жыццём сваім заплаціць, яны павінны за то, те, кто ремонтирует, например, шасси МЗКТ, да, которое потом бьет по Сумам, они должны ответить? Кто? Ну, инженеры, которые вот ремонтировали подбитые С-300 или там С-400, они должны ответить? Подождите, а должны ли ответить те люди, которые приходят на завод просто с улыбкой, заваривают себе кружечку кофе и точат болванки для реактивных снарядов? А те белорусские инженеры, которые придумывают наконечники для 122-миллиметровых реактивных снарядов, которые считаются, ну, то есть они по площадным целям град, да, а сейчас уже град, получается, благодаря белорусам будет намного более точно. Они должны ответить? Сейчас минимум и максимум – это введение санкций и опубличивание, скажем так, то, что делает Белпол. Мы показывали всех работников МЗКТ, которые ездили на оккупированные территории. Это тот минимум и максимум, который возможен в настоящее время. Должны ли они ответить? Я думаю, частично кто-то из них должен. Добра. У гэтых працаўнікоў заводаў і там інжынераў ёсць жоны, якія працуюць у школах, дзеці, якія ходзяць у садкі. Ну і фактычна, можам так сказаць, такіх беларусаў, якія ў нечым там удзельнічаюць у нашай краіне. На сённяшні момант, ну, няхай там 2 мільёны, так? Может даже быть. Гэта чый электарат? Гэта не чый электарат. Па сутнасці, гэтым людзям усё роўно. Мне тады цікавіць, за якую Беларусь вы змагаецеся? Ну, мы змагаемся тут. За якія перамены, калі большасці... Беларусь змагаетесь вы, я понятия, честно говоря, не имею. Я борюсь за справедливость.
чтобы она была. Справедливость, она не всегда удобная и не всегда приятная. То есть она вот такая, какая она есть. И если какой-то рабочий, например, совершает... Ну, то есть я сам работал на заводе, я знаю, что когда ты что-то точишь, ты прекрасно знаешь, для чего это нужно. У тебя есть выбор. Какой был у меня, у моих знакомых, коллег. Ты можешь уйти. Если ты большой профессионал, ты найдешь себя. Но ты соглашаешься, потому что у меня кредиты, дети, там, все прочее. Я буду точить эту болванку. И плевать мне на то, что этим снарядом убьет белорусского добровольца. И говорить то, что мы закрываем на это глаза и считаем, что этого нет, по-моему, это, мягко говоря, неправильно. Ваша логіка зрозуміла. Згодна з такою логікою, по сутності, усі ті люди, які на сьогоднішній день знаходяться у Білорусі і платять податки у білоруський бюджет, по сутності, винаватыя у тым, што існуе і рэпрэсіўная машына, і вайсковая машына, бо гэтыя сродкі ідуць на заробкі працоўным, ідуць на заробкі. Это называется передергивание. Это не называется. Нет, это называется передергивание, Это не либо натянуть называется. сову на глобус. Что ты платишь налоги, ты не знаешь, куда это идет. Я не вельмі добра знаю, куди яны платять податки. Боже мой, так вы сами платили налоги. Я не платил налоги. Да ладно. Вы не работали в Беларуси? Я працаваў у Беларусі до 2005 года. Но вы были до 2013 года, вы были в Беларуси. Я не быў у Беларусі до 2013 года. Окей. Адкуль мне цікава у вас такие звестки? У нас звестки разные есть. Ну, смотрите, сравнивать человека, который делает болванку для того, чтобы, опять-таки, для реактивного снаряда, артиллерийского снаряда, делать, например, опять ремонтировать шасси С-300, это конкретно участие. А платить налоги, это да, согласен, это не очень, конечно, хорошо, но это, увы, те реалии, которые есть. И я думаю, многие участвовали в субботниках, просто они об этом не задумываются. А вот когда человек точит какую-то деталь, он прекрасно понимает, что он делает. И это совсем другое ощущение, скажем так, причастности к тому, что как ты... помогаешь там условно режиму, либо не помогаешь. Ну, калі мы кажам пра салідарнасць і пра разуменне, то ёсць яснае разуменне, калі перастаеш плаціць падаткі, так, то дзяржава перастае функцыянаваць. Такога разумення збольшага ў людзей няма, і па сутнасці рызыкаваць яны не жадаюць. Тое, што яны хацелі рабіць, можа быць, яшчэ ў 2020-2021 годзе, яны на сённяшні дзень рабіць не будуць. Але так ці інакш з вашых разважанняў атрымоўваецца, што ёсць пэўная калектыўная адказнасць. Калі ёсць такая пэўная калектыўная адказнасць, то беларусы заслугоўваюць быць на той же самай палічцы, што і Расія. Расіяне. То бок фактычна яны нясуць такую ж самую адказнасць, як расейцы за гэтую вайну. Я скончу. І ў гэтым кантэксце, калі ісці такой логікай, то, канешне, па сутнасці разглядаць Беларусь як асобную краіну, незалежную краіну, як Беларусь, як асобны народ, не мае ніякага сэнсу. Ну, опять-таки, это с вашей точки зрения. Не, если есть человек, если есть 500 белорусских предприятий, там, государственные, например, частные. Вот есть частное предприятие, которое очень великолепно работает на Планар. На Планар, которое делает оборудование. Ну, я думаю, вы знаете, да, что такое Планар. Приходит частник, говорит, смотрите, вы не можете поставить стекло с Германии. Так мы вам поможем. А вы не можете там какие-то там платы, мы вам сделаем. Эти люди, они, как сказать, ведь они понимают, на кого они работают. Они же понимают, что Планар это подсанкционное предприятие. Они прекрасно понимают, что оно делает и куда это в конечном итоге пойдет. И мы будем говорить о том, что, господа, они же не просто белорусы. Добре. У нас подведение финальной реплики. Тут питання було про Білорусь-Калі. Тобто Білорусь-Калі удзельнічае ў вайне і павінен також разглядацца вінаватым ва ўдзеле вайне, як і тыя працоўныя, як в финансировании вывоза украинских детей с оккупированной территории Украины, в том числе с Херсонской области. Таким чынам БНТУ і ўсе інжынерныя універсітэты ў Беларусі таксама адказныя за то, я вам больше скажу, они и производят вместе с Национальной академией наук наконечники и БПЛА. Наконечники для артиллерийских снарядов и БПЛА. Ударные БПЛА, которые идут куда? В Россию, а потом куда попадают? В Украину. Мы таксама бачым, што вось гэтая вина, яна пашыраецца і не абмежаваецца. А что, по-вашему, это не вина?
Это не соучастие? Это я и хата не моя? Ну вот что по-вашему в таком случае? Ну, у маім выпадку такая ж самая адказнасць павінна быць у дачыненні да Францыі, такая ж самая адказнасць павінна быць у дачыненні да Нямецчыны, якія пастаўляюць запчасткі Опять і вы, да? частка прадпрымальнікаў, Понял. прадпрыемстваў пастаўляюць і невядома каму, але гэтыя запчасткі аказваюцца ў Расіі. У гэтым вінавата Грузія, у гэтым вінаваты Казахстан, праз краіны, якія ідуць. Чаму супраць Казахстана, супраць Грузии Потому не что там вводятся нет такие людей. санкции? Если вы вообще знаете принцип федерации? Я ведаю. Так вот, если вы знаете про это, значит, вы должны понимать, что если нет людей, которые занимаются этим вопросом, то никто ничего сам делать не будет. Это раз. А другой вопрос, когда тебя обманывают, говорят, что нет-нет-нет. Ну, то есть это не для войны. Это без проблем. А другой вопрос, когда люди прекрасно осознают, что, для чего и куда это в конечном итоге пойдет. Я думаю, калі заходняму прадпрымальніку прыходзіць прадпрымальнік з Грузіі і кажа, што яму патрэбныя запчасткі для БПЛА, я думаю, што прадпрымальніку не Я вам расскажу историю полуторагодовалой давности, когда я был могу вам Казахстан. распавесці гісторыю про Сименс. Не, подождите, про Казахстан, когда поставлялись определенные детали, это были, если мне память не изменяет, это были двигатели для самолетов. В конечном итоге, когда эта информация была передана немецким партнерам, через некоторое время этот предприниматель попал в тюрьму. Но для этого необходимо работать. Не надо думать, что маленькая группа людей сделает все и за всех. Паважанае гаспадарства, ёсць інтарэсы. Дзякуй вам вялікі, сапраўды вельмі цікавы двубой у нас атрымаўся. Дзякуй паважаным гледачам. І ведаеце, толькі на развітанне хочацца сказаць, што мы все-таки таму і людзі, што у нас ёсць права выбару і разумення наступстваў, які гэты выбар за сабой цягне. Вы глядзелі двубой, з вами быў Зміцер Міцкевіч. Добрага вам вечару, змагайцеся.